Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Эканамісты і аналітыкі прагназуюць, што эканоміку Беларусі чакаюць цяжкія часы і выпрабаванні. Нават тэрмін адпаведны прыдумалі — ідэальны шторм, у які мы ўсе патрапім. Але не варта, як жартуюць, заварочвацца ў прасціну і паўсці на могілкі, таму што у любой сітуацыі можна ўсё ж такі знайсці, скажем, калі не пазітыўныя, то прынамсі выйсце. Пра тое, як спраўляюцца з рознымі крытычнымі і некрытычнымі і не надта сітуацыямі і як шукаюць новыя падыходы ў працы, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі. А гэта начальнік, кіраўнік ці кіраўніца, як правільна? Лепей, як да вас? Фемінітывы патрабуеце, каб ужываліся? Не, для мяне не прынцыпова. Мне падаецца, важная не назва пасады, а што каб чалавек быў хорошы. Кіраўніца дэпартаменту карпаратыўных адносінаў піваварнай кампаніі «Аливари» Алла Ляцяга. Добрый дзень, спадарня. Добрый дзень. Давайте з самага, можа быць, пачатку. Зараз шмат хто, у тым ліку, я ведаю, і журналісцкія калектывы, рэдакцыі выпраўляюць людзей па магчымасці на такую дыстанцыйную працу, ужо не збіраюць прэс-канферэнцыі, прадпрыемствы таксама па магчымасці пераходзяць. «Аливари» можа перайсці на такую працу? Мы максімальна там, дзе гэта магчыма, таксама пераходзім. І, натуральна ж, раім нашым супрацоўнікам працаваць, асабліва тым, хто працуе ў офісе. Зараз пры сучасных сродках сувязі гэта цалкам зручна і магчыма працаваць дыстанцыйна. Таму максімальна офіс мы перавялі на дыстанцыйную працу, але ж спецыфіка бровару ў тым, што ёсць супрацоўнікі вытворчасці, лабараторыі і іншых аддзелаў, якія працуюць, лагістыка наша таксама 24 гадзіны 7 дзён на тыдзень, і адпаведна наш дэпартамент продажаў таксама. Гэта праца, якую, на жаль, нельга здзейсніць пры дапамозе тэлефона ці ноутбука. Таму, натуральна ж, частка супрацоўнікаў застаецца на перадавой. Дарэчы, цікавая сітуацыя. Я нават зараз не пра кіраўніка Беларусі, які параіў там гарэлкай лячыць каранавірус, а дзесьці сустракаў такую цікавую інфармацыю, што у Нямецчыне, у тых рэгіёнах, дзе ёсць вялікія бровары, менавіта побач з імі, гэтыя гарадкі, там іх каранавірус фактычна не закрануў. Так, можа быць, піва ратуе ад гэтай хваробы? У нас няма такіх даследаванняў, на якія можна спасылацца, але ж, натуральна, я таксама чула. Зараз увогуле вельмі шмат інфармацыі, магчыма, шмат фэйкаў на гэтую тэму. Гэта абсалютна натуральна, калі тэма гарачая і выклікае цікаўнасць, заўжды з'яўляецца вельмі шмат інфармацыі. Мне таксама сустракалася, што тыя, хто п'е піва, яны абароненыя ад вірусу дакладна. Я, на жаль, не магу гарантаваць гэтага. Я далёкая ад думкі, што піва трэба выпісваць як лекі. Гэта выбар кожнага, але ж, натуральна, у піва вельмі натуральны склад, і працэс вытворчасці абсалютна натуральны. Гэта натуральны працэс браджэння, нічога штучнага там няма, таму дакладна шкоды для здароўя не будзе. Слухайте, вы, як піар-менеджер, павінны былі сказаць: «Конечно, ратуе, не трэба нам нічога, піва сабе бярыце, самаізалюйцеся і сядзіце з півам, і будзе вам шчасце». Як піар-менеджер я ў першую чаргу імкнуся даносіць праўду да нашых пакупнікоў і спажыўцоў. Таму тое, у чым дакладна не перакананая, і калі не магу спаслацца на нейкія крыніцы такія даставерныя, за гэта гаварыць не буду, але
тое, што піва дакладна ў самаізаляцыі павышае настрой і дазваляе больш прыемна бавіць час, чым без яго, тым, каму ўжо споўнілася 18, таму, адпаведна, рэкамендую і ведаю, што многія так і праводзяць час у самаізаляцыі. Я не ведаю, можа быть, вы мяне паправіце, там, наколькі гэта было б там этычна, да прыкладу, але вот я сустракаў там такія жартаўлівыя карцінкі ў Фейсбуку, калі вот чалавек там, вот я ў самаізаляцыі, вот там бутэлечка піва, там серыял прыгожы, які-небудзь цікавы, і там любімая жонка побач, вот самае лепшае, што можа быць. Я так падумаў, вот на гэтую тэму вот акурат, ну, піар жа ж кампанія, піар аддзел павінен працаваць увесь час. На гэтую тэму вот раз зняць які-небудзь там рэкламны ролик. Вот не думалі пра гэта, і наколькі б гэта ў этой сітуацыі было б там, ну, я не ведаю, там этычна? Ну, натуральна ж трэба быць этычнымі, але ж тут павінен быць баланс, мне падаецца. Вось я ўжо бачыла ў соцсетках заклікі такія, што давайце не будзем дзяліцца ўсімі гэтымі мемасамі, прысвечанымі каронавірусу, гэта не этычна. Мне наадварот падаецца, што гумар, ён дазваляе выжываць у самых цяжкіх абставінах, таму я з задавальненнем сама жартую, смяюся і дзялюся гэтымі мемамі з сябрамі. Наконт таго, як мы займаемся сітуацыйным піярам, мы, натуральна ж, не заклікаем людзей зараз на нейкія буйныя мерапрыемствы. Вось, скажам, у нас была такая ініцыятыва экалагічная, мы прэзентавалі свой тарамат Second Pet у пятніцу, і зразумела, у іншых абставінах з такой нагоды мы б склікалі вялікую прэс-канферэнцыю, запрасілі б як мага больш журналістаў і цудоўна правялі час разам. Але мы разумеем, што зараз гэта, ну, не самы лепшы спосаб даносіць інфармацыю, таму вось мы перайшлі ў онлайн-фармат і запрасілі ўсіх, вялі стрым у нашых аккаунтах у Фейсбуку і Інстаграме і запрасілі ўсіх далучыцца онлайн. І гэта вось для мяне, як для піяршчыка, гэта абсалютна новы такі досвед. У нас заўжды мэта сабраць як мага больш зацікаўленых, а тут мы рады, што ніхто не прыйшоў. І ў гэтым таксама бачым сваю нейкую сацыяльную адказнасць. Не, ну, глядзіце, на заўтра прызначаны онлайн-канцэрт Лявона Вольскага. Заўтра будзе таксама онлайн-святкаванне Дня волі БНР-102. Вот і сёння ў тым ліку і на мінулым тыдні было такая онлайн-канцэрт вот з гэтай студыі Еўрарадыё тых гуртоў-выканаўцаў, якія вымушаныя былі адмяніць праз каранавірус свой канцэрт. І шмат вельмі людзей вельмі задаволеныя. Ну, нехта задаволены тым, што сэканоміў грошы, не пашоў на канцэрт, іншы тым, што ён не мог патрапіць на канцэрт, а тут вот табе людзі жывую, там все можна пісаць каменты, задаваць пытанні і гэтак далей. І таму і тут таксама, чаму не, пэўныя мерапрыемствы, такі выдатны досвед. Вот мы пастаянна глядзім з аднаго боку, колькі непрыемнасці, нават страшных рэчаў прынёс каранавірус, а з другого боку ён прымушае неяк развівацца, шукаць нейкія іншыя новыя падыходы. Я з вами абсолютно згодна, Зміцер. Любы, ну, крызіс, калі яго можна так называць, любая некая цяжкая сітуацыя, яна, калі ты песіміст, то ты апусціш рукі і скажаш, ну, не атрымалася, вось гэта ўсё каронавірус вінаваты. А калі ты аптыміст і канструктыўны, разумны чалавек, ты абавязкова знойдзеш выйсце, перафарматуешся, і мне падаецца, наадварот, вось такія выклікі, такія цяжкія сітуацыі, гэта, ну, скажем так, такі тэст на твою працаздольнасць, і наадварот, гэта магчымасць скочыць яшчэ вышэй, зрабіць нешта новае, што ніхто не рабіў ніколі да цябе, і гэта для нас вельмі крэатыўны час, я б сказала, такі пастаянны пошук таго, што можна змяніць у сваёй працы, зрабіць лепш, якія новыя магчымасці адкрыць для сябе.
Ну, вот бачыце, тут ўсё-таки трэба аптымісту розніца, тому что вот прыходзіў до нас на эфир старшыня правлення Белгазпромбанка спадар Бабарыка, і ён кажа: вот пессимисты кажуць, горш, ну ўжо вот нема куды. Кажа: а я аптыміст. Я кажу: яшчэ ёсць куды. Заўсёды можа быць горш. Да. Таму лепш таким Спадар аптымістам. Бабарыка яшчэ і гумарыст. Да, Малайчын. я да чаго это прыгадаў, ўсё ж таки вот пачынаў я сваю нашу прэзентацыю нашага эфіра са слоў пра прагнозы на эканамічны крызіс. Аліварыя пралічвае, наколькі ўсё ж таки крызіс это закране вашу творчасць? Ну, мы натуральна ж, у нас увогуле ў Карлсберг груп вельмі сталы працэс усіх такіх вось незапланаваных падзей. У нас створана такая антыкрызісная група, і мы штодня маніторым сітуацыю, што адбываецца ў краіне, якія рашэнні прымаюцца адпаведна з бягучымі абставінамі, і як нам, як бізнесу рэагаваць. І я б сказала, што на дадзеным этапе мы адчуваем сябе досыць упэўнена і спакойна, і вось у бягучых абставінах нейкіх нагод для таго, каб турбавацца, няма. Натуральна ж, зніжаецца колькасць наведнікаў рэстаранаў і бараў. Для нас гэта, натуральна ж, важны такі сегмент, і таму мы вось у сваю чаргу мы разумеем, што калі б, скажам, у Беларусі былі дазволены онлайн-продаж напояў алкагольных, у прыватнасці піва, гэта падкрывала магчымасці у бягучых абставінах, калі трафік у рэстаранах зніжаецца. Скажам, усе актыўна карыстаюцца дастаўкай, замаўляюць ежу ў офіс ці дамой, а вельмі добра спалучаць ежу з півам. Атрымліваецца, што піва ты замовіць сабе дадому не можаш. Вось калі б гэтая магчымасць адкрылася, натуральна, гэта б выправіла сітуацыю. Вот ведаеце, трэба, каб каранавірус паўплываў і на пэўныя змены, можа быць, нашай дзесьці палітычнай сістэмы, у тым сэнсе, што паглядзіце, як на захадзе у розных там груп такіх ёсць свае лабісты, прадстаўнікі там у кангрэсе, там у парламенце і гэтак далей. Вот калі б было такое піўное лоббі, свой дэпутат у парламенце, які мог бы праштурхнуць такія папраўкі да законапраекта, то вот і, глядзіце, выправілася б гэтая сітуацыя. Увогуле, вот я б вас з радасцю убачыў у якасці дэпутата. Цудоўная прапанова. Я, дарэчы, доўга працавала парламенцкім карэспандэнтам, таму добра ведаю гэту кухню. Насамрэч, наша справа рабіць бізнес і рабіць высокаякасны прадукт, задавольваць попыт нашых спажыўцоў, пакупнікоў, забяспечваць працоўнымі месцамі нашых супрацоўнікаў. І таму мы тут хутчэй можам просто даносіць бізнес-пазіцыю да ўраду і іншых асобаў, якія прымаюць рашэнні. Ну, вось, таварыш урад. Вам канкрэтная прапанова, якую, в прынцыпе, нават не тое, што піўное лобі, а само жыццё падштурхоўвае да прыняцця. Сядзяць людзі в ізаляцыі, каб не выходзіць у краму, замаўляюць там розныя там дастаўкі. І вот хацелі б да піцы і піўка сабе замовіць бутэлечку, а вот не атрымліваецца, даводіцца выходзіць, рызыкаваць сваім здароўем. Думайце пра людзей, таварыш урад. Алла, давайте вернемся да... У прынцыпе, з-за чаго мы і сустрэліся па вялікаму рахунку. Гэта ваш першы аўтамат, гэты second pet, як вы назвалі. Так. Я патлумачу больш канкрэтна. Гэта такая вось скрыня, куды можна прыносіць і здаваць, вот як раней у пункты шклатары прыносілі бутэлькі пустыя, здавалі, то зараз вот бутэлькі ад розных напояў пластыкавых можна прыносіць і здаваць. Я вот колькі вандраваў па Еўропе,
то яны такія аўтаматы ёсць у кожнай краме фактычна. Куды не зойдзеш, невялічкая крама, ёсць такі у закутку стаіць аўтамат, прыходзяць людзі, і не думайце, што это справа для бамжоў, якія вот ходзяць, збіраюць. Яны таксама, конечно, тут не адкінеш, яны дзесьці збіраюць, ну, с одного боку і сабе на ежу, з другого боку і горад ачышчаюць ад смецця. Але і дома навошта выкідаць гэта ў смецце, калі вы можете спакаваць это ўсё, потым ідучы ў краму захапіць торбачку з сабой і ўсё гэта здаць акуратненька. А грошы налічваюцца вот у вашым аўтамаце? Не, у нас асноўная мэта, якую мы перад сабой ставілі, калі ладзілі гэты праект, гэта прыцягнуць увагу да таго, што часта кажуць, што пэт шкодны, ён забруджвае навакольнае асяроддзе. Але насамрэч шкодны і не экалагічны толькі той пэт, які выкідаюць на зямлю або у смецце, дзе ўсё... І потым ён перагнівае 2000 гадоў. Гэтыя лічбы завышаныя, не так уж ну, я і доўга ён разлагаецца. Але насамрэч вельмі важна, які лёс чакае пэт пасля таго, як вы выпілі той ці іншы напой у пластыкавай упакоўцы. І вельмі важна, каб гэты пэт даходзіў да перапрацоўкі. А гэта магчыма толькі ў тым выпадку, калі вы выкідаеце пэт у спецыяльны кантэйнер, які прызначаны менавіта для пэт, ён гарантавана адправіцца на перапрацоўку. І вось наш тарамат Second Pet, ён так і называецца, спецыяльна дзеля таго, каб даць другое жыццё пэту. І паводле нашага меркавання гэта такі прыгожы, прывабны і модны спосаб клапаціцца пра экалогію, пра навакольнае асяроддзе і мінімізаваць свой след экалагічны. І каб заахвоціць пакупнікоў, мы вось, гэта наш сумесны праект з сеткай крамаў Грын. Яны таксама падтрымліваюць экалагічныя ініцыятывы і прапануюць зніжкі адпаведна колькасці здадзеных адзінак упакоўкі. Тут адпаведна некалькі пытанняў узнікае. Па-першае, вот вы зараз так паставілі адзін першы аўтамат. Колькі плануецца? Ну, гэта першы такі аўтамат у Беларусі, гэта эксперымент чыстай вады, таму мы будзем у першую чаргу глядзець на рэакцыю пакупнікоў. Першая рэакцыя нас вельмі радуе. Усе вельмі цёпла сустрэлі нашу экалагічную ініцыятыву і з вялікім інтарэсам і каментуюць, і дасылаюць пытанні. І самае галоўнае, што вось так супала, што гэтая крама, дзе мы усталявалі аўтамат, яна ля майго дома. Я часцяком там бываю. Вы скарысталіся службовым становішчам. Не, гэта абсалютна выпадкова так атрымалася, але мне самой прыемна, што я магу назіраць за працай аўтамата і заўжды бачу людзей ля яго, літаральна прыходзяць вось з торбамі, збіраюць. І гэта вельмі слушна насамрэч. Не проста выкідаць у сметніцу, а сарціраваць смецце і асобна збіраць. Я, напрыклад, сама дома сарцірую, асобна збіраю паперу, пластык, шкло і ўсім раю. Мне падаецца, гэта не так складана, а унёсак у экалогію даволі важкі. Падтрымліваю, хоць і не ўсё так вот раздзяляю, але паперу асобна ўжо ў любым выпадку, таму што ў школу дзіцяці трэба макулатуру здаваць. Все ж таки, вот я хотел было вас, ну, как бы так, с одного боку, может быть, подколоть, скажем так, потому что вот я когда пригадывал, скажем, те же самые автоматы у крамах европейских. Это вы майстер, Змитер, я вас ведаю. Там гроши, як вядома, дают за здаты этой все пэты. Невялікие, але все одно как бы приемно, коли у кишени нечто болтается за зробленную працу. С другого боку, вы уже отзначили, опередили меня, сказавши, что даются пэўныя зніжкі
Гэта таксама ўжо прыемна, то есть калі б нічога не было, гэта было б разлічана толькі на такіх экалагічных актывістаў. А так нават чалавек, які можа і не актывіст, але падумае, а мне зніжачка будзе, чаму ж і не, там хай там некалькі процентаў, але ўсё прыбытак у сямейны бюджэт. Але толькі грын. Вот у мяне, да прыкладу, каля дома крама іншай сеткі, я хожу туды, бо там бліжэй, вот як вы сказали, каля дома. То есть з іншымі супрацоўнічаць не плануеце? Трэба найперш мы толькі усталявалі вось літаральна ў пятніцу, гэта літаральна некалькі дзён, трэба паглядзець і наколькі актыўна гэта будзе ісці. Зараз першая рэакцыя вельмі такі водгук вельмі добры, пазітыўны і актыўны з боку пакупнікоў, але ж трэба паглядзець відаць у нейкай больш такой працяглай перспектыве і ацаніць гэта. Тады ўжо будзем рабіць нейкія высновы, пакуль мне падаецца вельмі рана. Але наша ўсё ж таки найпершая задача, мы разумеем, што адзін і нават некалькі аўтаматаў яны не вырашаць праблему экалогіі цалкам. Мы хочам такім чынам просто прыцягнуць увагу, і вось як вы казалі, ёсць экалагічна свядомыя людзі, а ёсць тыя, хто за зніжкі ідзе. І мы вось хочам перацягнуць тых, хто ідзе за зніжкамі, на бок такіх вось экалагічна свядомых. І хочам, каб гэта было такой звычкай у людзей. І просто мы прыдумалі такую прывабную і забаўляльную форму для гэтага, а мэта у нас, у прынцыпе, змяніць вось гэты падыход і экалагічную свядомасць беларусаў. Ну, гэта, канешне, добрая задача, але яна доўгая. Не на один год вот мяняць звычкі і ўсё такое. Значна прасцей, вот як вы кажаце, там капейкай, зніжкай, аплатай, як вот збіраюць бутэлькі тыя ж самыя там розныя людзі носяць, здаюць, хоць зараз ужо бутэлькі, здаецца, і не прымаюць, а прымаюць бой шкляны, але ўсё, вот я гляжу, там у нас там назбіраюць. Не, ёсць, дарэчы, і зваротная тара. Мы, напрыклад, Аліварыя гэта адзіны бровар, які выкарыстоўвае зваротную тару. Ну, можа быць, але ў любым выпадку я кажу про тое, што вот так вот все ж таки падштурхнуць, хаця бы за сабой прыбіраць, ці там не выкідаць это ў агульнае смецце, дзе яно потым звозіцца і перабярэцца, не перабярэцца, невядома, хаця б вот за копейки, але вот не будем казаць там дрэнныя словы, там, что там удушацца, але, по крайней мере, скажуць, ну, чаму б і не, вот, не стану я актывістам, але падумаю про свой бюджэт. Вот таксама трэба, можа быць, сыходзіць з гэтага, але, ну, развіваць трэба, я так разумею, гэтае ўсё. Не ўсё адным так, днём згодная. Я ўпэўненая, што зараз экалогія, яна становіцца да нас бліжэй, і экалагічныя праблемы, яны становяцца больш відавочнымі. І калі раней мы казалі, што наступствы мы ўбачым яшчэ праз працяглы час, то мне падаецца, што мы бачым іх ужо зараз. І я думаю, што калі людзі пачнуць гэта ўсведамляць, калі будзе больш экалагічных ініцыятыў з боку бізнеса, з боку экалагічных арганізацый, грамадзянскіх суполак, я разлічваю, што вось так пакрысе, крок за крокам экалагічная свядомасць беларусаў будзе змяняцца. Ну, вось будем таксама спадзявацца. Так, абмеркавалі мы с вами рост экалагічнай свядомасці, што Аліварыя для гэтага робіць. Высветлілі, што ў самаізаляцыі піва дапамагае змагацца з коронавірусам праз зняццё стрэсу. Яшчэ вядома, што менавіта ваш бровар асноўны, можна сказаць, мало того, што спонсор, але і арганізатар вядомага ўжо штогадовага фестывалю АФэст. Так. Шмат мерапрыемстваў, нават не тыя, што вот планаваліся на бліжэйшы час, але тыя, якія планаваліся на лета, ужо пераносяцца на больш пазнейшы, там, на восень, а то і кажа, што на невызначаны час. С АФэстам нешта вядома? Ну, мы пакуль не гатовыя нешта анансаваць. Таксама мы ў тых жа абставінах, што і ўсе нашы калегі. Мы разумеем, што вось па гэтай сферы мерапрыемстваў, канцэртаў, нейкіх забаўляльных мерапрыемстваў і фестываляў гэтыя бягучыя абставіны ударылі найбольш балюча, і мы, натуральна ж, у такіх абставінах зараз не можам планаваць. Ніхто не ведае, што будзе ў жніўні,
жніўні. Мы як аптымісты спадзяемся, што ўсё гэта скончыцца і мы зможам разам у Ложскім парку адсвяткаваць добры сыход. Але на бягучым адрэзку часу мы так далёка планаваць не можам, таму і не можам пераходзіць да нейкай актыўнай фазы падрыхтоўкі. Таму можна сказаць, што зараз, як і ўсе нашы калегі, мы знаходзімся ў такім нізкім старце, спадзяемся на лепшае, але нейкіх актыўных дзеянняў прымаць і адпаведна запрашаць людзей на жнівень мы пакуль не можам. Ну, але тым не менш, вось мне прыходзіць рассылка і, скажем, пастаянна Віва Браслаў піша, што вот мы дамовіліся, вот у нас будзе такі хэдлайнер. Я ведаю, што дамаўляецца той же самы Рок за баброў, канкрэтна ўжо кажуць, што вот такія людзі далі згоду. Тым не менш, нягледзячы на тое, што можа будзе, можа не будзе, але з артыстамі, асабліва ты, якія з імём, у якіх распісаны графік, трэба, ну, хаця б папярэдне дамаўляцца. Такія дамоўленасці ўсё ж такі адбываюцца, не? Ну, нейкія падрыхтоўчыя такія работы мы вядзем, таму што як яшчэ раз я кажу, мы спадзяемся на лепшае і верым. Я вас все падштурховаю, каб вы мне сказалі, а вот з гэтым мы дамовіліся, і калі нічога не адменіцца, то ў нас будзе, і тут гучыць фанфары. Не, пакуль той інфармацыі, якой можна дзяліцца, няма. Як я кажу, нейкія вось такія падрыхтоўчыя работы вядуцца, таму што, натуральна, фестываль робіцца не за адзін дзень, нават не за адзін месяц. І, ну, наколькі я ведаю, такія буйныя фестывалі, вот скончыўся адзін, і пачынаецца падрыхтоўка да другога. І пачынаеш уже рабіць. Гэта абсалютная праўда, але мы зараз у такой сітуацыі, калі нічога нельга гарантаваць і, адпаведна, нельга нічым рызыкаваць. Таму ўсё ў такой вельмі спакойнай, сціплай падрыхтоўчай фазе. І інфармацыя, якой можна дзяліцца, пакуль няма. Як толькі яна ў нас будзе, Зміцеров будзе першы, з кім падзелімся. Так, запішыце, таварыш майор. Першым мне абяцала. Алла, але тым не менш, ўсё ж такі ад вот сітуацыі з каранавірусам гэта залежыць. Вот калі там здымуцца ўсе гэтыя абмежаванні, пачынаючы ад закрытых межаў і завяршаючы, дарэчы, ёсць жа пастанова, што замежныя артысты не могуць, вот нават калі б яны маглі прыехаць, то как бы не маглі б выступіць, бо ёсць адпаведны загад. Тым не менш, ўсё ж такі вот з гэтым найперш звязана, ці тое, пра што мы казалі, таксама улічваецца гэта магчымы вось гэты ідэальны шторм у эканоміцы, наколькі ён закране, і вот, можа быць, і магчымасцяў-то не будзе фінансавых, каб арганізаваць это ўсё. Ну, тут, натуральна ж, сукупнасць фактараў. Мы, як я ўжо казала, мы лідары рынку, Альварыя — гэта буйны бровар, ад нас залежаць жыццё і дабрабыт як мінімум той 1000 супрацоўнікаў, якія працуюць на Альварыі, і вялізнай колькасці нашых спажыўцоў, пакупнікоў. Таму наша найпершая задача, натуральна ж, гарантаваць бяспеку бізнесу, бяспеку супрацоўнікаў, прадуктаў і гэтак далей. І таму, натуральна, мы пакуль мы не ў той фазе, каб казаць, што патрэбны нейкія кардынальныя, радыкальныя меры, каб забяспечыць стабільнасць бізнесу, але гэта не выключана, што магчыма, калі будуць нейкія складанасці, у тым ліку і фінансавыя, што, натуральна ж, будзе прыярытызацыя праектаў, якія будуць інвеставацца ў першую чаргу. Ну, я спадзяюся, што АФэст не патрапіць пад скарачэнне, што ўсё ж такі прывыклі ўжо людзі, такое мерапрыемства, шмат. Колькі там апошні раз было десяткаў тысяч? Сёлета павінен быць 5-й на мінулым, вот колькі там 40 ці 50 тысяч чалавек прыйшло? Больш за 100 тысяч. Больш за 100 тысяч. Ну, вы што?
Так, Больш за 100 гэта- тысяч людзей расчаруеце, калі што. Насамрэч мы таксама мы не хочам адмяняць фэст ні ў якім разе, і такой мэты няма, і на дадзеным этапе мы верым у тое, што ўсё будзе добра, і мы разам адсвяткуем у Лошадскім парку ў жніўні, як звычайна. Гэта ўжо добрая традыцыя, і фэст, мне падаецца, стаў ужо брэндам сам па сабе, як вось Алівары, гэта такі сталы гучны брэнд, які ведаюць, які любяць, так і фэст гэта ўжо асобная гісторыя, ёсць свае Упісаная аматары. залатымі літарамі ў гісторыю беларускага рок-н-рола. Так, ёсць, не скажу, што армія аматараў, але сапраўды вельмі шмат. Такі полк. Полк добры. Людзей, якія ўжо сапраўды прызвычаіліся, мы атрымліваем вельмі пазітыўную зваротную сувязь, і, натуральна ж, мы адчуваем сваю адказнасць. Гэта як заўжды, калі ты робіш добры прадукт, ты адразу атрымліваеш і адказнасць за яго, за тое, каб усё і надалей было добра, працягваліся добрыя традыцыі, і мы са свайго боку зробім усё магчымае. Дзякуй, вот вам веру. Алла, можна я яшчэ одно такое эканамічнае пытанне? Просто учора ў мяне ў гасцях былі эканамісты з аналітыкі з цэнтра Бірок, шмат напрагназавалі такога негатыўнага для нас, і просто цікава такі факт. Я ведаю, што дастаткова вялікая колькасць вашай прадукцыі ішла на экспарт. На сённяшні дзень, вот як? Ну, у нас, я не скажу, наадварот, мы Алівары ў першую чаргу арыентаваны на тое, каб задаволіць попыт унутранага спажыўца. Таму у нас, не сказаць, каб экспарт быў такім вельмі крытычным для бізнесу накірункам. Ён важны, натуральна ж, абавязкова, але самае галоўнае для нас забяспечыць попыт беларусаў. Ну, я до таго, што там, как бы, скажем, адчувальных такіх вот правалаў з-за закрытых межаў, там, ці там, я не ведаю, з-за чаго, там, з-за курса валют, вот, на сённяшні дзень не скажаш, што вот всё, там, так, крытычная сітуацыя з экспартам. Не, сітуацыя не з экспартам, не з нейкімі яшчэ там пастаўкамі там сыравіны ці матэрыялаў, крытычнай сітуацыі Да, дарэчы, не. а самі-то атрымліваеце з-за мяжы нейкія вот інгрэдыенты? Так, натуральна, ёсць... Нема праблем на сённяшні дзень, ці ёсць запасы? Ну, самае складанае асаблівасць гэтага, што ёсць чэргі на межах, і часцяком гэта павялічвае тэрміны атрымання тых ці іншых матэрыялаў, але ж пакуль мы далёкі ад думкі, што сітуацыя вельмі крытычная. Натуральна ж хацелася б, каб быў такі вольны рух без аніякіх цяжкасцяў, але я лічу, што ў бягучай сітуацыі, калі параўнаць нас з суседзямі, у нас, у прынцыпе, вельмі спрыяльныя ўмовы для бізнесу. Калі параўнаць з той жа заходняй Еўропай, дзе сітуацыя нашмат больш крытычная. У нас і ў плане нейкага спакою людзей, настрою і тых мер, якія прымаюцца, мне падаецца, што ўсё больш-менш так спакойна, добра. Такое адчуванне, што вы рэпетавалі сваю прадвыбарчую прамову. А вы мяне ўсё будзеце галасаваць за мяне, Зміцер? Будете мне інсайды скидывать, як станете депутатом. Дамовимся. Добра, давайте вернемся на заканчэнне нашай праграмы да вашага Second Пэту. Да. Так. Все ж таки вы сказали, каля вашага дома стаіць. Я нават не ведаю зараз спытацца, так у якой жа краме гэта стаіць, бо адначасова даведаемся, і дзе вы жывіце. Ну, тут ніякай прыватнай інфармацыі няма. Second Pet усталяваны ў краме Грын, якая знаходзіцца ў гандлёвым цэнтры Скала. Гэта на Глебкі, на вуліца Пятра Глебкі.
Ну і а колькі зніжка даецца за зданыя? Вот прынёс я, не знаю, там, у залежнасці ад колькасці, ну, то есть там вага... ад колькасці прадукцыі, не, ад колькасці штук. Штук, да. Ад 1 до 5 бутэлек гэта зніжка 1%, ад 6 до 10 2% і 11 і болей 3% на увесь на чек. Покупку, на увесь чек. чек. Так. І у аўтамаце нашым Second Pet вы атрымліваеце чек, і яго трэба актываваць на касе. Так. Ну, в прынцыпе, таксама годны такі варыянт, што табе там жменю капеек насыпаюць, што табе даюць паперку, з якой ты ідзеш і атрымліваеш на астатнія зніжку. свае пакупкі атрымліваеш. Так што, калі не п'еце самі шмат напояў у пэт-бутэлек, то можаце і сабраць у суседзяў. Я думаю, што і ім добра, і вам прыбытак у сям'ю. Такім чынам, дзякуй вялікі. Мы завяршаем нашу размову з будучым дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. А на сёння пакуль яшчэ кіраўніца дэпартаменту карпаратыўных адносінаў піваварнай кампаніі Бровара, прасцей кажучы, Аліварыя Алла Ляцяга. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Спадзяемся, што пабачымся і раней, і на А-фэсце таксама. Дзякуй вялікі. Дзякуй.